Добрый дзень усім добрым людям. Вось у моей хатинке есть такая печь-матухна, на которой мы готовим себе харчы, ежу. Тут моя жонка готовить. Але на працягу доўгага часу, бачите, что здарылася, повысыпалася прымыканне вот тут, где у нас плита да самой печи. И адтуль пачынае курыць дымом. І тады жонка жаліцца, што бывае нават моцна баліць галава. Ну і зразумела, трэба ратаваць сваю жонку, таму што не будзе смачных харчоў, калі яны адмовіцца тут нарыхтоўваць. Зараз я пачну гэта ўсё выбіваць, даставаць і па новай майстраваць. Самая лёгкая частка працы зроблена. Пліту дэмантавалі. Тут вось прачысцілі гэты пас, у які будзе ўваходзіць пліта. Трэба зуб аднавіць, бо ён рассыпаўся. 2 рады цаглін няма. Там усё добра прачысціў, каб стары пыл, не пыл, а попел. Усё гэта знікла там адтуль. Ну і зараз трэба гэта ўсё сабраць, каб працавала. Так выглядае пліта чыгунная. І вось бачна, дзе добра было, дзе дым не ішоў. Тут было замацавана глінай якасна. А вось тут у нас і курала выходзіў. З 2 бакоў я пачысціў малой балгаркай гэта ўсё, гэту пліту, а потым керхерам збіў пыль і збіў тут астаткі былі гліны і ўсё астатняга. Зараз она высохне і будзе падрыхтована для таго, каб можна было яе ставіць на месца. І зноў хочацца вярнуцца да тэмы, што рыхтуй сані летам. На цаглянай базе знайшоў я 2 цэглы, каб адрамантаваць зуб у топцы. І гэтая цэгла ўжо болей за 100 гадоў, але на вельмі добрым стане. Тут нават захавалася кляймо менскага заводу, які вырабляў цэглу у царскія часы. Зараз мы ее падрыхтуем і пойдзем усталёўваць. Адтуліны зроблены, арматура падрыхтована. Гэта зуб, які я павінны адрамантаваць. Яго ўжо рамантавалі раз. Гэта ўжо будзе 3-й устаўны зуб. Усё пытанне ў тым, што тут вельмі горача, раз, і па-другое, калі дровы пасоўваеш у топку, то кранаеш гэтыя цэглы, яны буряцца і разваліваюцца і сыпяцца вось туды ўжо за зуб. Зараз все дастаў. Вось. І таму я вырашыў паставіць вось гэтыя новыя цэглы. Зразумела, на растворы ўсё зраблю. А каб яны былі больш добра стаялі, я іх заармірую. Вельмі непроста было прасверляваць у гэтай цэгле. Але тым не менш я 10 на 3 цэглы, або даже нават на 4, вось туды заарміраваўся. А гэта яшчэ, ну, вось так яно, да. І потым зверху на раствор пакладу вось гэту. Наступны крок, там, дзе будзе раствор, я ўсё прагрунтаваў. Грунтоўкай, каб збыць пыл, ну і прагрунтаваў, дарэчы, саму пліту. Горш не будзе. Зараз яно высохне, а я пайду рыхтаваць раствор. За аснову я ўзяў гліну, якую дабыў, калі капаў студню для пітнай вады на глыбіні 15 метров. Вот зараз я давёў такое состояние сметаны, каб яна была крэпча, я добавлю сюды раствор для клеевой раствор для плитки. Вось гэты состав клеевой, где-то 4-я частина, и вось такі раствор. Ну что ж, пойду поспробую. Это новый армированный зуб. На раствор поклаў плиту. Зараз завёў яе больш туды, бо раней не было заведено, і туды. Ну і засталося толькі абмазаць вакол гэтым растворам. Дзянёк працы. Вельмі спадзяюся, што гэта ўсё будзе працаваць добра, і моя каханая будзе тут мне смачныя харчы рыхтаваць на гэтай пліце і не мучыцца. І не будзе яна капціць, як раней,
не будзе атручваць паветра. Прайшло некалькі дзён. Тут вось троху пока з'явілася трэшчына, але не курая. Гэта просто яна усохла. А вось там, дзе раней было самае такое месца, у нас усё добра. Ніякага дыму няма. Жонка давольна, харчы варым.